нам дає спокой. Да Яго шлем своє моленье, Иисуса славить голос мой. Иисус, моц моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, им я отшукав, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Иисус, наше вызволение, смерть Его откупила нас, кровь Его наше очищение. Иисуса славим кожный час. Иисус, моц моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, им я отшукав, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Иисус, моц моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, им я отшукав, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады снова встретиться с вами у телекавярні «Вечерний Витебск». Всем тоже говорю добрый вечер, приветствую тебя. Вітаю. Ну, сьогодні у нас інтриги ніякої нема. Одразу на початку зрозуміло, чому буде присвячена наша зустріча. Бо, ну, це свято. Да, если на протяжении всей недели мы говорим даже больше о пасхальной радости, об особом чувстве, которое наполняет, переполняет, то, по идее, сейчас, вот с этого момента, уже с этим чувством можно жить и жить, радоваться, жить в свое удовольствие. Ведь главная цель праздника, мне кажется, достигнута, да, и хотя, конечно, есть, может быть, какие-то вопросы, которые еще остались у наших телезрителей, поэтому, да, начнем мы эту неделю тоже с того, что что-то проясним. Так, будем одразу починать. Сёння, як вы здагадаліся, у нас у гостях біскуп Віцебскі Олег Будкевич і пробыш парафії святого Владислава у Віцебску Віктор Жук. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Христос воскрос. Сапраўды воскрос. Ксёндз біскуп, ну, сапраўды, у нас такая ўжо традыцыя сустракацца не напярэдадні Вялікадня, а пасля. Бо, У часе святкавання. як мы ўжо ведаем, тыдзень святочны ён увесь гэты, так? Так, напэўна, бо паводле традыцыі кожнае большае свята. Ну, а у хрысціянстве свята Воскресення гэта галоўнае, найважнейшае свята. Яго святкуюць аж 8 дзён. І таму кожны вось гэты радавы дзень тыдня, гэта так, як Велікодная нядзеля святкуецца у літургіі, успамінаецца вось гэты галоўны момант у гісторыі збаўлення, Воскресення Езуса Хрыста. Ну і сёння будзем зноў кранаць цікавыя і розныя тэмы, але пачнем з таго, што, ну, Вялікдзень гэта самае галоўнае, напэўна, свята, так? Так, напэўна, самае з галоўнае. упэўненасцю, да, гэта галоўнае. Вось увогуле само Воскресення, ці можам мы пра Воскресення казаць, што гэта фундамент увогуле новага жыцця? З пункту гледжання ўвогуле веры, рэлігіі, хрысціянства, гэты момант якраз з'яўляецца момантам аднаўлення, выпраўлення таго, што у жыцці чалавека, у яго гісторыі зрабіў грэх. Так, як нам пра гэта распавядае Святое Пісанне, тое, што сапсавала жыццё чалавека, сапсавала адносіны з Богам, сапсавала адносіны міжлюдскія.
Да, вось тыя непаразуменні, канфлікты і войны, якія па сённяшні дзень вядуцца, гэта нішто іншае, як наступства першароднага граху. Вось, ну, да гэтага і сапсаваная сама людская натура, экалогія, якая па сённяшні дзень, на жаль, церпіць ад дзейнасці чалавека. Вось Бог, які з'яўляецца аўтарам створцы гэтага свету, ну, вядома, не пакінуў гэтай сітуацыі вось у такім стане. Ну і абмінаючы ўсё гэты час падрыхтоўкі, у пэўным моманце, як кажа, як называе гэты момант Святое Пісанне, паўната часу. Калі надышла паўната часу, Бог спасылае ў гэты свет свайго адзінароднага сына. Да? І вось гэтае свята, якое рыхтуе, фактычна, якое папярэджвае гэты момант збаўлення, гэта свята Божага нараджэння, яшчэ крыху раней гэта свята ўцелаўлення, звеставанне так званае. Вось. Ну і кульмінацыя ўсяго гэта якраз Трыдум, Пасха. Пасха, хоць мы гэтую назву хрысціянства пераняло ад нашых старэйшых братоў габрэяў, бо тады праз Маісея, праз якога, як ведаем, Бог вывеў абраны народ з егіпецкай зямлі. Гэта было правобразам, прадказаннем той Пасхі, таго вызвалення з граху, з няволі смерці, якую здзейсніў Езус Христус. Ось і таму ахвяра Езуса Христа, яго смерць, яго воскресенне, ну, фактычна, гэта справа не толькі, скажем так, тых, хто прыняў гэтую веру, паверыў у гэтую праўду, гэта справа, якая датычыцца кожнага чалавека. Бо Бог збаўляе ўвесь свет, і не толькі, напэўна, нашу зямлю, калі гэтая сапсаванасць увайшло на кожнае стварэнне Божае, то, дзякуючы воскресенню Христа, гэтую ласку атрымала кожнае Божае стварэнне, ўвесь свет, а ў тым і кожны чалавек. Кожны чалавек. Ну вось, напярэдадні Вялікадня адбываецца таксама крыжовы шлях. Гэта калі заходзіш у касцёл, і часам здараецца, ну, калі вернікі іншых канфесій трапляюць у касцёл, то разглядаюць на сценах адметныя рысы каталіцкай святыні. І хтосьці параўноўвае, дзесьці гэта карціны, дзесьці гэта скульптуры, але яны яшчэ і пранумараваны, як звычайна. І тады пытаюцца, а што гэта такое? Потым, калі, ну, вось, можна проста адразу сказаць, што, ну, вы прыглядзіцеся, што там, і па сутнасці зразумела, што гэта і ёсць той самы крыжовы шлях, як, да, Езус ідзе ўжо на ўкрыжаванне. Вось, але зараз, сапраўды, гэта тыдзень ці 5 дзён, да? 5 дзён з панядзелка па пятніцу адбываецца штодня. Ну, можа так, каб было зразумела, пра што ідзе мова. Так, што такое крыжовы шлях? Тое, што маем у літургіі касцёла, у фактычнай яго духоўнасці, гэта тое, што мы фактычна чэрпаем гэтай крыніцай для нас, перадусім той праўды пра Бога, пра Езуса Христа, з'яўляецца Святое Пісанне. Ну і калі казаць пра жыццё Езуса Христа, ну і ўжо бліжэй да пасхальных падзей яго, нават вельмі падрабязна апісаны ў Евангеліях тыя моманты і падзеі, якія адбываліся. Канешне ж, такім момантам кульмінацыйным для нас, як мы ўжо ўзгадалі, ёсць яго ахвяра Езуса Христа, якая таксама мела сваё прадказанне ў вобразах старога запавету. Ну і крыжовы шлях, паколькі гэта ўжо, ну, фактычна, калі казаць пра цярпенне Езуса Христа, то ўсё ягонае жыццё было пазначана гэтым цярпеннем, згадаць Божае нараджэнне, бо Сын Божы прыйшоў у гэты свет, нарадзіўся ў стайні. Як ніводзін нават з людзей нават такую не трапляю такую сітуацыю. Вось, пазней, вёўшы жыццё цалкам небагатага чалавека, вось, праз навучанне, і калі сам нам адказаў, што птушкі маюць гнёзды, лісы маюць норы, а сын чалавечы не мае дзе схіліць нават галаву. То бишь, яго жыццё это было жыццё аскета. Ну, хоць ён не адмаўляўся таксама і быў заўсёды з людзьмі, і так як апостол Павел пра гэта пазней будзе навучаць, радуйцеся з тымі, хто радуецца, і сумуйце або плачце з тымі, хто плача. Гэта таксама паступаў і Езус. Ну, настолькі, што часам яго папракалі ў тым, што вось ён, ну, нават за шмат можа дзесьці есці, гуляе і выпівае. Вось, так, і часам не адмаўляўся. Інакш кажуць, бо ўсё, што створана для чалавека. Ну і, канешне, але той момант яго ахвяры, ён, ну, ведаем, што сам крыжовы шлях, які распачаўся, ну, з суда. Божае Слово стало целом, прыйшло да сваіх, свае яго не прынялі. Ну і вось у гэтым кожным паасобным моманце яго
выпрабавання яго пакуты, яго фактычнай экзекуцыі, касцёл ужо здаўна бачыць пэўную глыбіню для сябе, чэрпае з гэтых момантаў нейкую духоўную карысць. А перадусім, канешне, бо чаму, вядома, у хрысціянстве мы часта кажам пра крыж. Бо жыццё чалавека, яно таксама з'яўляецца крыжам. І не таму, каб, можа, часам папракаюць, што мы так з больш такого сумнага боку падыходзім да хрысціянства. Усё ж такі мэтай, канчатковай мэтай ёсць радасць у васкрасенні, радасць Божага валадарства. Але сэнс крыжа ў тым, каб людское жыццё, якое пазначана часта гэтым цярпеннем, пазначана выпрабаваннем, каб гэтаму выпрабаванню і цярпенню надаць сэнс. Тое, што ўчыніў Бог, прыходзячы ў гэты свет, не адмяняючы цярпенне, ён надае яму сэнс. І таму, калі глядзім на гэтыя пакуты, на той самы крыжовы шлях Езуса Хрыста, нам лягчэй бывае сваё жыццё, на сваё жыццё, калі глядзім праз прызму гэтых пакутаў Езуса Хрыста, мы бачым у гэтым сэнс. Мы праз набажэнства, праз малітву, скіраваную да Езуса, атрымліваем тую дапамогу і ласку, каб мець сілы, духоўныя сілы, свой уласны крыж несці. Калі мы разумеем, калі у чымсьці з'яўляецца сэнс разумення, з'яўляюцца сілы, каб гэтыя выпрабаванні знесці. І таму ўжо традыцыйна, зрэшты, тое, што бачым у касцёлах, па асобныя стацыі, тым, што іншыя, як тыя моманты, якія мы знаходзім у Евангеліі, у Святым Пісанні. У евангелістаў, і таму яны з'яўляюцца проста такімі паасобнымі момантамі, на якія, звяртаючы ўвагу ўжо традыцыйна з гісторыі, мы спрабуем паглядзець таксама на нашае жыццё. І з цягам часу з гэтага ўтварылася такое набажэнства, такая літургія крыжовага шляху, які звычайна на працягу літургічнага года, не забаронена, кожнаму можна прыватна, скажам так, маліцца гэтым набажэнствам, разважаць пра гэтыя моманты крыжовага шляху Езуса Хрыста, і асаблівым чынам у часе Вялікага посту. Калі рыхтуемся да святого Воскресення, калі спрабуем заглянуць у глыбіню свайго сэрца, штосьці змяніць у сваім жыцці. І жыццё Езуса Хрыста, яго навучанне, перадусім, яно дапамагае нам такім чынам падрыхтавацца да свята Вялікадня. Я правильно понимаю, что можно сравнивать свою жизнь и путь, который прошел Иисус Христос? Это не слишком смело? Напэўна, ідэяй уцелаўлення, прыняцця людской натуры менавіта ў тым і была. Бо, як зноў жа кажа нам Святое Пісанне, слова, якое сталася целам, Бог прыняў людскую натуру, стаўся падобным да чалавека ва ўсім, вядома, апрача граху. І таму цалкам, калі ў нас закладзены вобраз Божы, вядома, забруджаны праз грэх, то Езус прыйшоў, каб гэты вобраз Божы ў нас аднавіць, каб яго ачысціць. І таму ён для нас з'яўляецца, калі шукаем ідэалу, калі шукаем у нашым жыцці з такога аўтарытэту вобразу, якім павінны былі б раўняцца, якім павінны былі б кіравацца, то гэта вобраз Езуса Хрыста. Калі магу тут дадаць яшчэ, у гэтым набажэнстве крыжовага шляху, магчыма, ёсць таксама яшчэ такі аспект выхавання ў нас спагады, спачування, бо Езус у Евангеліі кажа тое, што вы зрабілі аднаму з маіх братоў меншых, то вы мне зрабілі, і таму мы вучымся бачыць у цярпенні сённяшніх наших сестер, ближніх, вучымся адчуваць таксама тую спагаду, спачування, якую выказвалі Езусу падчас яго крыжовага шляху некаторыя асобы, і якую ён, канешне, сам падчас усяго свайго жыцця паказваў і з'яўляецца для нас прыкладам. Але кожны крыжовы шлях штогод абіраецца нейкая тэма. Ён прысвечаны нейкай тэме, што гэта, як мы казалі, гэта ж штодзень трэба прыходзіць у касцёл увечары, і там ідуць малітвы прысвечаны, напрыклад, там было ненароджаным дзіцяці. І я так разумею, вось гэтае выданне, гэта не
не спіс, скажем Гэта так, малітоўнік. абавязкова. Фактычна гэта вось малітоўнік такі і прыгожы. разважанні, якія можна выкарыстоўваць падчас вось гэтага набажэнства. І тут часам, так як я узгадаў, што чалавек кожны можна прыватна, выходзячы гэты крыжовы шлях, вось гэта такі дапаможнік у тым, каб ведаць, ну, каб лягчэй было скіраваць думкі на пэўную тэму. Да. Вельмі часта гэтую тэму падказвае нам само жыццё. І так як узгадалі, да, што гэтай тэмай можа быць абарона, годнасць жыцця. Це сёння, дарэчы, вельмі актуальная тэма. Ну і якраз ахвяра Езуса Хрыста, яго пакуты, яго воскресенні, но у першую чаргу, мне здаецца, аднаўляе якраз і годнасць чалавека, паказвае каштоўнасць людскога жыцця. У гэтым годзе, напрыклад, у касцёле каталіцкім юбілей, так, перажываем год надзеі. В нашай парафіі, напрыклад, мы у адну з пятніц правялі менавіта крыжовы шлях надзеі, вось менавіта праз розныя гэтыя прыпынкі стацыі, шукаючы, у чым там для нас надзея сярод цярпення, выпрабавання. Ну, то бок кожны касцёл можа сам пробуеш абіраць тэму, якая больш бліжэй. Тут можна сказаць, што гэта імправізацыя. У пэўным сэнсе так. Ну, часам гэта робяць таксама групы вернікаў, так, яны неяк рыхтуюць, нават самі рыхтуюць ці знаходзяць вось разважанні. Ёсць асобна, скажем так, те разважанні для дзяцей. Да, робіцца. Ёсць асобнае разважанне таксама для моладзі, да, бо яны ўжо маюць сваё бачанне жыцця, сваю сітуацыю. Вось. І таксама, бо тое, што ўчыніў Езус Хрыстос, тое, што здзейсніў, яно датычыцца агулам людскога жыцця. І кожны наш аспект, кожны наш этап нашага жыцця, мы яго можам заўважыць, убачыць і ацаніць, альбо пераасэнсаваць, гледзячы на жыццё Езуса Хрыста. Таму Біблія, Святое Пісанне, Божае Слово, якое жывое, заўсёды і дзейснае. Ну і, дарэчы, калі кажам яшчэ да гэтага дойдзем до воскресення Езуса Хрыста, яно якраз і падае нам тую думку, што Христос, які ўваскрос, это не проста падзея, якая адбылася 2000 год таму назад, калі ён уваскрос і жывы, то ён жывы сёння. Для Бога няма часу. Ось, таму гэтага жывога Хрыста, жывога уваскрослага Езуса мы і сустракаем, між іншым, таксама і ў літургіі. Гэтых момантаў ёсць шмат. І так як Езус нам у Євангелії пра гэта падпавядае, да, дзе двое альбо трое збіраецца ў імя маё, там я ёсць сярод іх. Да? Тобі ж, калі людзі збіраюцца на малітву, чаму і кажам, чаму аб важнасці, між іншым, малітвы ў сям'і, дома. Гэта маленькі касцёл, маленькая царква, бо калі людзі збіраюцца дома на малітву, то сярод іх, паводле абяцання Езуса Хрыста, Езус не падманвае, то ён ёсць прысутны. Такіх момантаў ёсць шмат. Ну, ўжо распачнем ад самой літургіі, да, тое, што Езус учыніў падчас апошняй вячэры, устанаўліваючы тую таямніцу свайго цела і крыві. Бярыце, ешце, гэта маё цела, бярыце, ешце і піце, гэта мая кроў. Да, такім чынам пераўтварыў хлеб і віно ў сваё цела і кроў. І тое, што фактычна адбываецца падчас літургіі в каталіцкім касцёле ці ў праваслаўнай царкве. Ну і адсюль святая камунія альбо прычасце, гэта тое, што дазваляе нам прыняць Бога ў сваё сэрца. Ось. Тобі ж Езус вось праз такія моманты ў церпячых людзях, да, як ужо узгадалі, тое, што ўчынілі аднаму з тых братоў найменшых, вы ўчынілі мне. Да, тобі ж, калі сустракаем чалавека хворага, церпячага, бомжа на вуліцы, напрыклад, да, трэба памятаць, што у гэтай асобе асаблівым чынам ёсць прысутны Христос. І звярніце увагу, ось такім чынам вера, яна нам дапамагае змяніць падыходы да чалавека. Якраз Езус, атаясамліваючы сябе з чалавекам, ён дапамагае нам, як мінімум, паўстрымацца часам ад нейкай крыўды, абразы, асуджэння чалавека, памятаючы, што ўсё ж такі у абароне чалавека стаіць заўсёды Бог, Езус Христос. Вось наконт паўстрымацца ці не паўстрымацца. Мы падбіраемся да такой вельмі, напэўна, важнай тэмы. Тэма выбару. Заўжды, апошнім часам, дарэчы, ўсё больш і больш кажуць пра тое, што рэлігія, у дадзеным выпадку хрысціянства, гэта магчымасць выбару, што Бог заўжды дае табе выбар. Гэта так? Ты сам, то бок, глядзіце, хтосьці кажа, на ўсё воля Божая, да? Але ў той жа час
кажа, што ты выбіраеш свой шлях і свае ўчынкі. Вось можна прамаўчаць, а можна на абразу адказаць зноў-такі абразай. Да, у цябе заўжды ёсць выбар. Ёсць і ён. Так, канешне, на ўсё воля. Хрысціянства, магчыма, гэта сярод іншых рэлігій якраз тая вера, якая падкрэслівае, што Бог дае гэты выбар чалавеку, што ад чалавека шмат залежыць, што насильно міл не будзеш, так? Бог паважае свабоду і паводзіць сябе як джентльмен, можам сказаць, не навязваючы сябе чалавеку. Заўсёды прапануе, заўсёды звяртаецца да нас, сярод іншага праз Святое Пісанне, праз тое слово, якое мы заўсёды можам знайсці на старонках Бібліі. Але вось пакідаючы чалавеку гэты свабодны адказ на гэтую прапанову, на тое абяцанне, якое ён мае для нас. І ў гэтым таксама веліч чалавека, створанага паводле вобразу Божага, што ён мае гэтую свабоду, так як сам Бог мае свабоду. Менавіта. Тому пытанне выбару, свабоды ўвогуле чалавека – гэта пытанне чалавека як такога, бо менавіта і тут і заключаецца, да, скуль мы маем гэтую здольнасць не толькі выбару, але і розуму, пошуку праўды, пазнавання гэта наш вобраз, які мы атрымалі ад Бога. Створаныя на вобраз падабенства, і гэта датычыцца кожнага чалавека, з тым, што хрысціянства вось у гэтым пытанні яно мае больш, да, скажем так, да тлумачэння, бо якраз Христос і прыйшоў, каб нам гэтую свабоду, здольнасць выбару, бо што азначае быць вольным чалавекам, азначае заўсёды выбіраць добрае. Няволя, быць зняволеным, гэта азначае быць абмежаваным у гэтым выбары. І тое, што чыніць, тое, што зневаляе чалавека, зневаляе грэх. Ну, такой найбольш, скажем, распаўсюджаны і тое, што ёсць, на жаль, сёння праблемай, прыкладам гэтага зневалення, залежнасці, алкагольная залежнасць, наркатычная, сёння кампутарная, ад тых нашых гаджетаў. Гэта тое, што пазбаўляе нас магчымасці, мы разумеем, дзе праяўляецца наша слабасць нашай натуры, мы разумеем, што так нельга вельмі часта, але не маем у сабе сілы, магчымасцю, каб штосьці змяніць. І вось менавіта тут, у гэтым мы патрабуем дапамогі, як сам Христос кажа ў Евангеліі. Без мяне нічога не можаце ўчыніць, мае на ўвазе сваю ласку. І вось менавіта гэты дар, гэтай Божай дапамогі, ён нам і выслужыў праз сваю крыжовую ахвяру. Таму што мы так разважаем, таму для нас мы кажам пра вялікую каштоўнасць гэтага дару збаўлення, якое нам прынёс Jesús Христос, бо тут заключана ўсё тое, што нам неабходна для таго, каб, ўрэшце-рэшт, дасягнуць збаўлення, дасягнуць вечнага жыцця. Або, дарэчы, калі кажам пра падабенства Бога, чалавека да Бога, гэта падабенства заключаецца ў нашай вечнасці. Ён стварыў нас не толькі да шчасця, да ўдзелу ў сваім валадарстве, ён стварыў нас да вечнага жыцця. Ну і вось чаму Jesús, зрэшты, згадзіўся на аж такую ахвяру, пайшоў, палюбіў нас да канца, пайшоў, дазволіў на тое, каб загінуць на крыжы. Ён добра разумее, што такое вечнасць. Мы часам з гэтым, на жаль, гуляемся, не усведамляючы, адкідаючы гэтыя каштоўнасці. І гэта небяспека для чалавека. Христос гэта вельмі добра разумее, і таму ахвяраваў сваё жыццё, каб нам стварыць магчымасць скарыстаць гэтай ласкі і ўрэшце-рэшт гэтае вечнае жыццё осягнуць. Но вот действительно есть очевидные ситуации, когда понятно, что добро, что зло, что хорошо, что плохо. В большинстве случаев это ясно. Но бывает же так, когда сложно разобраться и сложно понять, а вроде бы право на ошибку есть, но не хотелось бы ее допускать. Тогда остается только как исповедь, молиться, просить прощения за неправильно сделанный выбор. Стоит ли себя винить за неправильно сделанный выбор, когда действительно сложно разобраться в ситуации?
Ну і таксама пытанне да, сутнасці таго, што вось якраз аб чым кажам, да, сутнасці Пасхі, якую здзейсніў Езус Христос. Так, сапраўды, памылка – гэта удзел чалавека. Няма таго, хто, ну, ідэальных людзей у гэтым свеце. І таму кожнаму з нас трэба, і Бог нам дае гэтае права на памылку, бо маем вольную волю. А разам з тым, па-першае, даем нам магчымасць і час на тое, каб яе выправіць. Адносна асуджэння, так, чалавек павінен прызнаць, умець убачыць тое, што ён зрабіў не так, бо, першае, можа, яшчэ скуль ведаем, ось тое, за чым сочыць наша сумленне, скуль мы ведаем, што ёсць добром, што ёсць злом. Ну і зноў ж вера нам якраз пра гэта кажа. Ну так, сапраўды, мы пераважна ў большасці выпадкаў мы гэта ведаем, ну але каб ужо так больш дакладна канкрэтна ведаць, дзе зрабіў добра, дзе зрабіў дрэнна, ну для гэта маем, ну, зноў ж закон дадзены Богам. Калі магу таксама дадаць тут яшчэ... Да, усякія нам пра гэта распавядаюць. Ну. Так, запаведзі і Слова Божае, якое ніколі не губляе сваёй актуальнасці, але таксама наша сучаснае жыццё нам дае столькі розных сітуацый. Напрыклад, цяпер ўсё тое, што, ну, як маралісты называюць сферай біаэтыкі, так, ось тое, што тэхналогіі, якія, напрыклад, даюць магчымасці уплывать на жыццё. Зачатие вне различных процедур ЭКО, да, вы имеете в виду? Да, напрыклад, так. Вось, і ва ўсім гэтым касцёл ці царква, вось вучэнне, хрысціянская традыцыя, яна дапамагае неяк у правільным святле ўспрымаць гэтыя ўсе розныя сітуацыі. І ў гэтым сэнсе чалавек не пакінуты сам на сам, ну, з гэтымі рознымі са сваім выбарам, так, і мае параду вось у постаці таго, што чаму вучыць касцёл, можа звярнуцца да кампетэнтных духоўных не толькі асобаў, каб, ну, даведацца, як на гэта глядзіць хрысціянская вера сёння, так, і вось у гэтым сэнсе таму нам варта ўспрымаць як такую падтрымку, дапамогу, супольнасць нашай веры, так, супольнасць касцёла, супольнасць царквы, якая сапраўды дапамагае зрабіць гэты правільны выбар, не памыліцца. Ну і нават тады, калі гэтае сталася, вось зноў жа, сам Езус кажа, што ён не прыйшоў нас судзіць. Не прыйшоў судзіць, прыйшоў, каб нас збавіць, і добра памятаем з Евангелія гэты фрагмент. Зрэшты, ён не быў адзіны, да, з чужаложнай жанчыны, якую злавілі, ну і ў гэтым моманце хацелі паставіць у тупіковую сітуацыю Хрыста, да, альбо адпусціш, і тады ты перакрочыш габрэйскае права, якое наказваў у такім выпадку чалавека каменаваць, ось, ну, альбо прабачыш, да, адпусціш, альбо, ну, кажаш каменаваць, і тады будзеш пярэчыць сваёй міласэрнасці і сваёй любові. Ну, вось памятаем, што это знакамітае «Хто з вас без граху, нехай першы кінець у яе камянём». Ось, ну і тут зразумелі, да, што ніхто з іх не быў вольны ад граху, і такім чынам тое ж самае Бог кіруе да нас, сапраўды. Калі маем нячыстае сумленне, маем магчымасць, ось якраз у хрысціянстве, ачышчэння нашага сумлення перад Богом. Да? Ну, гэтую уладу прабачэння грахоў якраз Езус пакідае сваім апосталам. Да? Ось тыя першыя словы, якія скіраваў пасля свайго уваскрасення, прыйшоўшы да апосталаў, кажучы, супакой вам, прыміце Духа Святога, каму адпусціце грахі. Таму будуць адпушчаны, на кім затрымаеце, на тым будуць затрыманы. Таму ў споведзі рэальна адбываецца прабачэнне граху, якое дае сам Езус Христос. Ось. Ну, святар у гэтым выпадку выконвае ролю тэлефоннай трубкі, да, бо чалавек патрабуе пачуць сродак сувязі, што гэты грэх яму прабачаны. Ось. Ну і такім чынам мы маем гэтую магчымасць, вядома, для таго, каб грэх быў прабачаны чалавеку, две галоўныя умовы. Да, гэта шкадаванне за гэты грэх, разуменне, да, што так рабіць нельга, жаданне выправіць сваё жыццё, і пастанова, да, больш гэтага не рабіць па меры магчымасці.
Вось. При гэтых двух умовах то няма з іншага боку такого граху, якого Бог не мог прабачыць чалавеку, і гэта для нас сапраўды вялікі дар, вялікая магчымасць распачаць сваё жыццё наноў. А предательство относится к тем грехам, которые не прощают? Ведь оно может быть роковым в прямом смысле слова. Сапраўды існуе пэўная катэгорыя грахоў, так, як сам Езус пра гэта кажа, якія не будуць прабачаныя чалавеку, так званыя грахі супраць Духа Святога. Пытанне не ў тым, што Бог не здольны прабачыць грэх чалавеку, пытанне ў самім чалавеку, які, па-першае, альбо не верыць у гэтае прабачэнне, так як, зрэшты, сталася з Юдай Іскарыётам, хоць, выдавалася б, і раскаяўся ў Да яго мы яшчэ дойдзем сёння. Так. Ось, альбо чалавек настолькі закамянелы ў сваіх грэхах, што ён проста, гэта ігнаруе. Да, ось у гэтым выпадку, Божая ласка, Божае прабачэнне, а Бог, памятаем, што заўсёды падыходзіць да нас, як у пэўным сэнсе да роўнага сабе, да свабоднага чалавека. Не шукая работу. И даже если, извините, священник говорит, что грех тебе прощен, это не означает, что человек его осмыслил, и что будет на самом деле... Заўсёды залежыць ад сумлення чалавека, ад унутранага стану. Да. Але тут, магчыма, яшчэ трэба ўзгадаць такі неабходную умову споведзі атрымання прабачэння, як пастанова выправіцца, так, і таксама направіць шкоду, якую ты зрабіў. Калі гэта, вы спыталіся пра здраду, так, то трэба зразумець, якім канкрэтным чынам у адносінах да той асобы, якую я пакрыўдзіў, што я магу зрабіць, каб выправіць тую шкоду, што зрабіў. Калі гэтага няма, тады гэта таксама такім чынам чалавек закрываецца на гэтае прабачэнне, бо Бог разам з прабачэннем дае нам гэты імпульс, гэтую новы шанец паступаць па-новаму. Так? Калі я проста спавядаюся, каб потым вярнуцца да таго, што рабіў раней, тады гэта вельмі... Так, гэта проста губляе сэнс. І часам сапраўды людзі гэтага не разумеюць, што просто хочу нібыта схадзіць пад душ, так, і як прыйсці на споведь, а потым рабіць тое, што і раней рабіў. У адным з артыкулаў, здаецца, у каталіцкім вестніку, была вельмі цікавая думка, што які б шлях не абраў чалавек, Бог заўжды з павагай ставіцца да яго выбару. Тут мы зараз можам зноў-такі ў крайнасці кідацца, да? Ці гэта шлях злачынцы абірае чалавек. Вось, калі мы заўжды, і для яскравасці прыкладаў, канешне, гэта вось такія, да? Як плюс і мінус разгледжваем. Вось тут, як вы лічыце, сапраўды Бог можа паважаць выбар чалавека, калі ён абірае не шлях дабрані, а ўсё ж такі, розныя выпадкі бываюць? Ведаеце, гэта істотнае пытанне. Бог заўсёды аднойчы даўшы чалавеку вольную волю, здольнасць выбару, Бог ніколі яе ўжо не забірае. Вось тут якраз крыецца адказ на пытанне, скуль у гэтым свеце столькі зла, чаму Бог, да? Вельмі часта людзі пытаюць, калі ёсць Бог, калі ён добры і міласэрны, да, чаму Бог дапускае гэтае дабро. Як гэта часта кажуць, куды глядзіць Бог? Як у адказ на гэтае пытанне заўсёды кажу, Бог глядзіць не куды, а адкуль. На гэтае цярпенне, на гэтую несправядлівасць Бог глядзіць, зноў жа вось свята Пасхі, Бог глядзіць з крыжа. Христос на невернасць, на грэх чалавека, ён глядзіць, прымаючы гэты грэх, наступствы гэтага граху, гэтую пакуту на сябе. Таму Богу, па-першае, гэта не абыякава. І з іншага боку, Бог заўсёды нагадвае нам пра адказнасць за наше жыццё, за тое, што мы зробім. Да? Больш таго, у стары запавет пра гэта кажа, што да Бога належыць помста. Не да чалавека, нам гэта забаронена, бо не можам адказаць злом за зло, да, не можам адказаць, бо, і часам здаецца, да, вось гэта таксама вельмі цікавая тэма. Памятаем гэтыя словы Езуса Хрыста, калі хтосьці цябе ударыў па адной шчацы, падстаў другую. Па-першае, ведаем, што сам Христос гэтай шчакі не падставіў. Гэта, дарэчы, вельмі добра было паказана вось у тым знакамітым фільме Мэла Гібсона «Жарсце Христовыя». Да, Езус пытаецца, за што мяне б'еш? Ён бароніць сваю годнасць.
Калі я сказаў неправду, дакажы, калі правду, то чаму гэта робіш? Езус сябе бароніць. Толькі рэч у тым, што у нас вельмі ось это праяўленне сапсуанасці нашай натуры, да, што у нас вельмі хутка, мы вельмі лёгка зрываемся на помсту чалавеку. І нам здаецца, чаму? Ну, мы шукаем, канешне, справядлівасці, мы шукаем супакою, бо не супакоімся, калі не адкажам. Але беда, праблема і трагічнасць у тым, што адказваючы злом за зло, мы заўсёды перабольшым сітуацыю, мы не адкажам адэкватна. І папрокі сумлення ў гэтым выпадку будуць яшчэ большыя, і найчасцей ужо гэтай сітуацыі мы не выправім пазней. Ну і таму ось Езус няспынна, ось это адна з унікальных яго, скажем так, момантаў у яго навучанні, гэта прабачэнне. Дарэчы, знаная нам малітва «Ойче наш», она мае гэты пункт. Да? «Ойче, просім, прабач нам, як і мы прабачаем тым, хто супраць нас завініў». Ось супакой, прабачэнне дае нам, супакой чалавеку дае прабачэнне, але каб мы таксама былі спакойныя наконт справядлівасці, зноў жа, ось цытата з старога запавету, калі ты прабачаеш свайму ворагу, ты збіраеш гарачыя вугалі на ягонай галаве. Гэтую справядлівасць устанаўлівае Бог. Ён ведае, калі, як, якім чынам, і ён ужо добра ведаючы намеры чалавека, ягонае сэрца, ягонае нутро, ён гэтую справядлівасць восстанаўлівае. Канчатковае устанаўленне, вядома, будзе ва ўсім свеце, усе кропкі над «і» будуць расстаўленыя з другім прыйсцем Езуса Хрыста. Вось. Але каб у той момант не падпасці пад асуджэнне, быць апраўданым, то ўжо зараз мы павінны вучыцца прабачэння, вядома, прызнаваць умець свае памылкі, зрэшты Езус таксама пра гэта кажа, што чаму бачыш бервяно, сарынку, шчэпку ў воку свайго бліжняга, а бервяна вельмі часта ў сваім воку не заўважаеш, да? Таму варта звяртаць увагу на свае недахопы. Ось тады мы становімся здольнымі дапамагчы і выправіцца другому чалавеку. Ось. Але перадусім важным момантам для нас ёсць прабачэнне другога чалавека. Гэта нелёгкая справа, і Бог не вымагае ад нас, зрэшты, гэтага прабачэння вось тут, сіюмінутна ў гэтым моменце. Крыўда – гэта рана. Парэзаўшы руку, напрыклад, мы патрабуем часу, каб яна загаілася. І гэты час трэба сабе даць, Бог нам дае гэты час. Але ў свядомасці мы павінны мець жаданне прабачыць чалавеку. Ну, але часам гэта бывае складана. Ніхто не кажа, што будзе лёгка ў гэтым свеце. Зноў жа, Бог нам у гэтым дапамагае праз малітву. Вось калі я малюся, прашу аб прабачэнні для гэтага чалавека, які мяне пакрыўдзіў, то з пэўным часам гэтае прабачэнне, яно прыйдзе і ў маё сэрца. Ну, сапраўды, малітва можа служыць сродкам, ну, скажам, каб пачаць гэты, ісці, пачаць па шляху дабрыні. Малітва – гэта першапачатковы пункт у кожнай нашай справе. З гэтага трэба выходзіць, прасіць аб благаслаўенні ў кожнай нашай справе. А тым больш, да, калі мы, калі гэта датычыцца нашага духоўнага жыцця, да, калі мы шукаем нейкай праўды ў гэтым свеце, тут без, зноў жа, да, без мяне Езус кажа, нічога не можаце ўчыніць. Таму малітва – гэта першая рэч, з якой мы павінны штосьці добрае ў гэтым свеце распачынаць. Ну і калі вось так яшчэ вярнуцца да гэтай тэмы прабачэння, я часта кажу і тлумачу людзям, бо сапраўды прабачэнне гэта, я згодны, нелёгкая справа, па сабе ведаю. І я звычайна гэта тлумачу такім чынам, што прабачыць гэта насамрэч дазволіць Богу праз цябе прабачыць. Так, вось гэта значыць дазволіць Божай любові дзейнічаць у табе і рабіць тое, што чалавечымі сіламі просто мы не можам зрабіць самі. І гэта, конечно, не толькі гэтага тычыцца, але вось у такой пакоры, усведамляючы нашу такую крохкасць, слабасць, тое, што з'яўляецца наступствамі пяршотнага граху ў нас, вось мы, малітва, конечно, гэта менавіта той сродак, дзе мы открываемся на Божую ласку, так, на Божие дзеянне, на дзеянне Божага Духа, дзеля таго, каб рабіць тое, што па-чалавечы здаецца, альбо для нас некарысным, невыгодным, альбо просто немагчымым. Послушайте, а в этой ситуации, опять, раз уж вернулись к теме, обиженному человеку, получается, сложнее всего, потому что человеку обидели, но этот грех прощает священник. Не факт, что
перед ним извиняться. Ну вот, как обиженному человеку в этой ситуации относиться к тому, что произошло? Ну как... Ну, ви Як з цим навчитися жити? Це тут той момент, який, ну, ми вельми часто можемо трапляти, і не одно, я думаю, що навіть трапляємо в таку ситуацію. Да? Ось, Иногда даже в течение одного дня это случается. І не одно, И не однажды. Якраз віра, вона нам допомагає, передусім, ось те, що я вже згадав, свідомість того, що моє життя і цілком залежить від Бога. Пам'ятаємо знову ж на те слово Ісуса Христа, то, що ви учинили одному з цих братів найменших, ви учинили мені, той, хто покривдив мене, чому у молитві ми повинні на початку просити об пробаченні для того, хто мене покривдив. Бо цей чоловік, який покривдив мене, да, він образив Бога, він зробив гріх перед Богом. До речі, це ось такий цікавий момент, да? І такий цікавий момент, який одразу може зробити таку пальохку у житті. Так. Ну, типу, як у дзяцінстві, да, сябе там перевожу на другого. Ну, ён не мяне пакрыўдзіў, ён пакрыўдзіў Бога, і будзе яму яшчэ горш. І у гэтым ёсць, ну, вядома, тут жаданне зла, яно трэба гэтага заўсёды пазбегаць. І зноў жа яшчэ адзін такі геніальны просто для мяне гэты момант у хрысціянстве менавіта, да, тое, што прынёс Jesús Христос для нас, разуменне таго, кім мы з'яўляемся перад Богом. Ён навучыў нас Бога называць айцом. Да, ось другая особа, ён сам называў Бога сваім айцом, да, што сказаў, што гэта айцец мой і ваш, да, то аўтаматычна мы з'яўляемся перад Богом дзецьмі. Ну і зразумела, што ніводзін бацька не будзе спакойна глядзець на крыўду свайго дзіцяці. Калі ты маеш гэтую свядомасць, і Бог сапраўды, адзінае, што стрымлівае вось эту справядлівасць, якую устанавливае Бог, гэта наше непрабачэнне. Інакш кажучы, Бог кажа, хочаш вярнуць яе сам, калі ласка, тады вся адказнасць на табе. Але, зноў жа, калі ты прабачаеш, то гэтым самым ты адкрываеш зялёнае святло Богу, каб ён вырашыў гэтую сітуацыю. Ну і сапраўды Бог, ён гэта робіць вельмі геніальна і часам, не часам, заўсёды нечакана і заўсёды не так, як мы гэта нават сабе уяўляем. Але няма той сітуацыі, Бог не дазваляе, каб пацярпеў справядлівы. Не дазваляе. Проявляю творчесть свою. Гениальную. Ну и несправедливо говорить, когда у какого-то человека произошло несчастье, что его наказал Бог. Правда же? Може, яшчэ, прабачце, вяртаючыся да пакрыўджанага чалавека, трэба памятаць, зноў ж, вось як гэты прыклад маем у Jesúсе Христе, што калі цябе пакрыўдзілі, што азначае, што я павінен там скласці ручкі і нічога не зрабіць з гэтым. Я маю права і больш таго абавязак абараніць сваю годнасць. Там ж таки заўважыць гэту мяжу. Не адпомсціць, але папярэдзіць. Нават сказаць, што, слухай, ну, ты мяне пакрыўдзіў. Давай высветлім гэтую сітуацыю, так быць не павінна, што будзем рабіць далей. Даць зразумець, да, што ты ў гэтым выпадку пацярпеў, каб другі чалавек, да, і вось тут ужо будзе зразумела. Да, альбо ён найчасцей, ведаеце, чаму трэба размаўляць з людзьмі, бо калі мы вельмі часта дадумваем, калі не высветлім гэтай сітуацыі, мы пачынаем скуль берецца асуджэнне, мы пачынаем дадумваць тое, чаго няма. Найчасцей чалавек не хоча зрабіць нам крыўды. Канфлікты ўзнікаюць менавіта на тым, што мы, шукаючы добра, хочучы добра, мы робім гэта проста інакш, кожны па-свойму, ну і вось тут узнікае канфлікт, бо мне здаецца, што праўда на маім баку, а якраз, ну, можа быць і крыху інакш у гэтым выпадку. І вось ўсё ж такі наконт павагі Бога да выбару чалавека, і мы ўжо сказалі, што звернемся да гэтага персанажа Іуда, але тут трэба звярнуцца таксама яшчэ і да постаці Пятра. Даволі супярэчлівыя постаці вучняў і паміж сабой, бо можам сказаць, што і адзін выракся Хрыста, так, і другі, але лёс абсалютна розны. Вось як лічыць тут, ці паважаецца тут выбар таго ж Іуды, гэта быў яго выбар, да,
грошы ці па сутнасці вернасць і годнасць. Зараз шмат бліцаў робіцца ў інтэрнэце годнасць і грошы, даволі часта выбіраюць грошы. Вось нічога не змянілася, відаць, з тых часоў. Вось як ставіцца да гэтых постацяў, чаму адзін застаўся, ну, скажем так, у светлым вобліку, не гледзячы на сваё вырашэнне, а другі асацыююцца зараз, ну, вось нечым такім чорным і вельмі злым. Тут все ж таки, калі можна, такая розніца все ж таки паставовая паміж Юдам і апостолам Пятром у тым, што Юда намерана здрадзіў, так, ён выдаў Езуса, Пётр выракся, так, сваёй чалавечай слабасці. Ну, але, ну, вось добрае пытанне, ці калі б Юда пакаяўся, так, калі б ён папрасіў прабачэння у Бога, ці Бог бы прабачыў? Прабачыў бы, толькі Юда гэтага не зрабіў, так. Але, па сутнасці, ён давёў сабе вось гэтымі мучэннямі духоўнымі да стану адчаю. Ну і вось гэты стан адчаю, якраз стан супрацьлеглы веры ў прабачэнне. Там праблема. Канешне, тое, што адбываецца ў сэрцы, ў душы чалавека, нашыя намеры, гэта вялікая таямніца, але якую ведае Бог. Зрэшты, чаму Езус казаў, да, не судзіце, не асуджайце. Мы не можам выказаць меркаванне пра тое, чаго не бачым. Паступак, паводзіны чалавека так. Таму кажам, да, што Юда стаўся здрайцай. Адначасова таксама мы кажам пра Петра, што, да, праявілася слабасць, і ён выракся свайго. Тройчы, да. Але што адбывалася ў глыбіні і чаму так сталася, гэта ведае Бог. Але зноў жа бачым факт, што Юда трапіў у роспач. Зразумеў сваю памылку, канешне, вярнуў гэтыя грошы, срэбранікі, фарысеям, але не паверыў у тое, што Бог можа яму прабачыць. І гэта была яго памылка. Адсюль можам взяць эту навуку, што так, цяжар нашых грахоў, нашай нявернасці таксама ведае Бог. Хто з іх і каму больш было, ад каго было больш крыўдна? Ад Юды, да, якога, ну, ведае, да, што ён там дзесьці падкрадаў гэтыя грошы, якія складаліся, вось, ці ад Петра, да, якога Езус устанавіў першым сярод апосталаў, і пачуць, я не ведаю гэтага чалавека. Не ведаем, это Бог ведае, што было больш балюча для яго, ось, паводзіны якога апостала. Але ў выпадку Петра ён пазней, як ведаем, пасля воскресення тройчы на пытанне Езуса Хрыста, ці ты мяне любіш, адказаў так. Пане, ты ведаеш, што я цябе люблю. Паверыў у гэтае прабачэнне, прыняў гэтае прабачэнне. Юда, на жаль, выбраў свой шлях, ну, нічого, ось роспач, гэта не вельмі небяспечная рэч. Бо іна чалавек не можа ў доўгі час у такім стане знаходзіцца і шукае выйсце з гэтага. Ну, як бачым, Юда знайшоў найгоршае выйсце з гэтага, скончыўшы сваё жыццё самагубствам. Таму мы, таму сёння, дарэчы, ось у каталіцкім касцеле вельмі часта і з такім націскам нагадваецца аб Божай любові, аб Божай міласэрнасці, аб прабачэнні, каб чалавек, разумеючы сваю слабасць, да, мы бачым свае недахопы, памылкі, дарэчы, гэта вельмі часта можа быць такой перашкодай для чалавека, каб прыйсці ў касцёл ці ў царкву. Чаму я туды пайду, я такі грэшны чалавек? Ну, трэба памятаць, зноў жа, на словы Езуса Хрыста, што лекара патрабуюць, або ўрача патрабуюць хворыя людзі. Вось, калі я прызнаюся да сваёй памылкі, это якраз маё месца ў касцеле, месца ў царкве. Я прыйшоў, каб паклікаць не праведнікаў, але грэшнікаў. Вось. І калі мы прымаем, стаім у праўдзе з пакорай перад гэтай праўдай, то мы атрымліваем прабачэнне, атрымліваем магчымасць, як ужо казалі, распачаць новае жыццё. Для нас, католікаў, цяпер это так лягчэй рабіць, бо сам папа Францішак кажа пра сябе як пра грэшніка. Неаднойчы казаў гэта, калі в адным інтэрв'ю мне гэта так вельмі ўразіла. Яго спыталіся, хто такі папа Францішак, ён сказаў: я грэшнік. Але грэшнік паяднаны з Богам, грэшнік прабачаны з Богам. Вось гэта вельмі важнае ўдакладненне, што можна застацца сам на сам са сваім грахом і, ну, вось, нават падаць у роспач, так?
ці быць самому сабе суддзёй. Я часта таксама кажу пра гэта, бо нават вось на споведзі нам шмат каму не хапае вось гэтай веры, што мяне Бог сапраўды вызваляе, што я прабачаны, што цяпер магу вось далей жыць у гэтай свабодзе і не судзіць сабе. Вось нам, магчыма, нават часцей цяжка прабачыць саміх сябе, чым іншых. Ксёндз біскуп, ну, у нас ёсць яшчэ некалькі хвілінак. Я разумею, што ўжо было святочнае віншаванне, асобнае, але для ўсіх тэлегледачоў ёсць яшчэ адна магчымасць проста нагадаць пра тое, што ў нядзелю адбылося свята, але свята яшчэ цягнецца. І ў нас яшчэ шмат дзён радавацца, напэўна, сустракацца і дзяліцца гэтай радасцю. Настолькі важная гэтая падзея, што фактычна мы пра гэтае ўваскрасенне Езуса Хрыста ўзгадваем кожную нядзелю. Чаму і касцёл заахвочвае людзей, каб менавіта ў гэты дзень, у першы дзень тыдня, прысвяціць час для Бога, каб прыйсці і сустрэць жывога ўваскрослага Езуса Хрыста. Ну і таму хачу яшчэ раз усіх шчыра павіншаваць з гэтай значнай падзеяй, з гэтым вялікім святам, святам уваскрасення, святам перамогі Езуса Хрыста над грахом, над смерцю, над нашай слабасцю. І пажадаць, каб мы мелі ў сабе веру. Веру ў Бога, веру ў Яго любоў, у Яго міласэрнасць, каб мы ніколі не упадалі ў роспач, ведалі, што няма безвыходных сітуацый, бо з намі ёсць Бог, калі Бог з намі, хто супраць нас. Каб гэтая вера заўсёды нам спадарожнічала, а моц уваскрослага Хрыста заўсёды напаўняла нашае сэрца радасцю, супакоем, спагадлівасцю. І няхай гэтае свята прынясе радасць і Божае благаслаўленне у кожнае вашае сэрца, у кожны ваш дом. Са святам Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Ну, на жаль, мы сёння не паспелі. У нас яшчэ былі абраныя тэмы, былі пытанні, але мы, ну, я так разумею, грунтоўна даволі да тэмы выбару звярнуліся, але спадзяемся, што традыцыйна у снежні ад час ляціць імгненна. Лета яно так шусь, і яго няма, і мы зноў хутка сустрэнемся в нашай студыі, зноў з вами сустрэнемся і паразмаўляем. Дзякуй за прыемную размову, са святам і, канешне ж, да сустрэчы. Дзякуй вялікі. Действительно, время пролетело, но несколько минут программы у нас еще есть, и проведем мы их не менее увлекательно. Я уверен, наши телезрители уже догадываются, о чем идет речь. Хочется просто пожелать вам как можно дольше сохранить ту радость, о которой мы сегодня говорили, и помнить про то, что мы, наверное, все... Принято говорить, что мы разные, но на самом деле похожего в нас гораздо больше. И просто помните это каждый раз, когда делаете выбор, когда кому-то помогаете, либо, может быть, по каким-то причинам в чем-то сомневаетесь. На сегодня это все. Всех еще раз с праздником. И в завершении у нас будет еще музыкальный номер. Всего доброго, пока. Иисус, Иисус, Ты перемог. Иисус, великий вечный Бог, с Тобой, Иисус, свет наш стал святый, один и Господь, это Ты, и Ты живый, Ты переможца сила зла, криниця Божого святла. Ісус входить у кожний дом, как було скончено з грахом. Ти переможця сила зла, криниця Божого святла. Ісус входить у кожний дом, как було скончено з грахом. Ісус, Ісус, Ти перемог. Ісус, великий вечный Бог, с Тобой, Иисус, свет наш стал святый, один и Господь, это Ты, и Ты живый, Ты переможца сила зла, криниця Божого святла. Входь у кожний дом, как було скончено з грахом. Ти переможця сила зла, криниця Божого святла. Ісус, входь у кожний дом, как було скончено з грахом. Ти переможця сила зла, криниця Божого святла.
Ісус ваходзь у кожны дом, каб было скончана з грахом. Ты пераможца сілаў зла, крыніца Божага святла. Ісус ваходзь у кожны дом, каб было скончана з грахом. Ты пераможца сілаў зла, крыніца Божага святла. Ісус ваходзь у кожны дом, каб было скончана з грахом, каб было скончана з грахом.